што цікавае знаходзіцца ў гэтым чамадане? А гэта, сынок, ручнікі, якія засталіся ад тваёй прабабулі і прапрабабулі. Як цікава, мама, раскажы мне пра іх. Вось гэты, сынок, ручнік, выткала твая прапрабабуля, калі збіралася замуж за твайго прапрадзядулю. У царкве яны станавіліся на яго, калі вянчаліся. Ведаеш, Дзімка, як некалі, так і зараз становяцца на ручнік, каб увесь век быць разам. А вось гэтым, Дзімка, ручніком на свадзьбе навязвалі свата і сваху. Вось гэты ручнік выткала твая прабабуля, калі збіралася нарадзіць твайго дзядулю. Прыйшла павітуха, узяла яго на рукі, выцерла гэтым ручніком, тым самым нанесла на яго абярэг. Дзядулі ўсё жыццё шанцавала. Мама, а чаму на гэтым ручніку няма арнаменту? А гэта, сынок, намітка. Некалі твая прапрабабуля навівала яе на галаву і ішла працаваць у поле. А калі хто-небудзь паміраў з радні, то на намітцы пакойніка апускалі ў магілу. Лічылася, што там ён будзе хадзіць па шырокай сцежцы. А гэты ручнік такі прыгожы, раскажы мне пра яго. А гэта, сынок, баба Жэня вешала гэты ручнік на ікону. Гэта святочны ручнік. Некалі перад вялікімі святамі прыбіралі ў хаце, перад калядамі, тройцай, вялікднем. І на ікону вешалі самы прыгожы ручнік. Вось гэты ручнік пераходзіў з пакалення ў пакалення. Доўгі час ён вісеў у чырвоным кутку ў бабулінай хаце. А вось гэтымі, сынок, ручнікамі карысталіся кожны дзень. Імі выціраліся. Называюцца яны уціральнікі. Я таксама выціраўся ў бабулі Валі такім ручніком і добра памятаю яго. Вось такія, сынок, ручнікі засталіся ў нашай сям'і. Пераходзяць яны з пакалення ў пакалення, захоўваюцца і адраджаюцца. Я працую ў доме рамёстваў і зараз таксама займаюся ткацтвам. Дзякуй вялікім, мамам.